Дарэчы, Беларусь адзіная на постсавецкай прасторы дзяржава, дзе адзначаецца святочны дзень кастрычніцкай рэвалюцыі. Таму святкаваць гэтую дату многія пачалі яшчэ напярэдадні. Юрый Печур працягне тэму. У грамадстве існуе шырокі спектр адзнак кастрычніцкай рэвалюцыі, але несумненна адно: кастрычнік 17 не толькі змяніў лёс вялікай краіны, але і ў многім вызначыў гістарычны шлях развіцця ўсяго чалавецтва. 95 год таму рэвалюцыя прыцягнула мільёны людзей у працэс будаўніцтва новага грамадства. Дзякуючы перамозе вялікага кастрычніка здзейснілася і мара шматлікіх пакаленняў беларусаў. Яны набылі незалежную дзяржаву. Урачысты вечар з нагоды свята кастрычніка прайшоў і ў маскоўскім раёне Брэста. Праздником солидарности, праздником дружбы, праздником всего самого того великого духовного, ну, как сказать, благородства, который обладает народ духовно непоколебимый, необыкновенной такой твердости характера. Я очень надеюсь, что так будет и дальше, что мы будем последовательны, что мы будем уважительно относиться к нашей истории, потому что страницы этой истории писали наши отцы, наши деды, наши прадеды. Каждый гражданин любого государства должен знать историю своего государства и брать из истории все самое лучшее. Вот мне уже за 70, и я считаю, что то, что наша Родина пережила, то, что она построила, то, что она создала, что наше старшее поколение сделало, оно должно быть проанализировано. И из этого всего должно быть взято самое лучшее. Ветэраны вайны, працы, моладзь Маскоўскага раёна былі запрошаны на ўрачысты сход з нагоды 95-й гадавіны кастрычніцкай рэвалюцыі. Адзначалася, што рэвалюцыя 17 частка нашай гісторыі, якая звязвае нас паміж мінулым і будучым. Гэта аснова, на якой будуецца наша сённяшняе жыццё. Юрый Печур, Руслан Селюк, абласныя навіны, Брэст.